19 лютага ў Смаргонскім музеі адбылося адкрыццё выставы «Пейзажы маёй радзімы» мастака Вячаслава Аўгусціновіча. У мінулы чацвер у выставачнай зале гісторыка-краязнаўчага музея было шматлюдна. Дзеці і дарослыя, аматары мастацтва і прафесіяналы сабраліся тут на адкрыцці выставы жывапісу Вячаслава Аўгусціновіча. На адкрыцці выставы былі тыя, хто памятае Вячаслава Аўгусціновіча яшчэ дзіцём, і тыя, хто ўпершыню адкрывае для сябе яго творчасць. Сярод гасцей было шмат тых, хто з захапленнем гаварылі пра талент галоўнага героя выставы. Дарагія сябры, дык вось такі звычайны чалавек, звычайны беларус, які жыве з намі па суседстве, бо я лічу, што для нас усіх Беларусь наш агульны вялікі дом, гэта Вячаслав Аўгусціновіч. Але галоўнае, і кажу гэта ў голас, кажу сёння, а не пасля, ён выбітны беларускі мастак. Ён належыць да кагорты тых беларускіх айчынных творцаў, якія складаюць гонар беларускай мастацкай школы. Вячаслав Станіславович родам з вёскі Замосці, што непадалёку ад Войстама. Тут ён нарадзіўся і вучыўся да 5 класа. І няхай ужо працяглы час жыве ў Мінску, аднак многія яго работы гэта ўспаміны аб малой радзіме. Пейзажы, якія знаёмыя кожнаму, хто вырас на Смаргоншчыне. Мы паспрабавалі даведацца ў мастака, адкуль да яго прыходзіць натхненне і хто быў яго першым настаўнікам. Натхненне да мяне прыходзіць з паветра. Вам ніхто на это пытанне толком не адкажа. Адкуль яна бярэцца і што гэта вообще такое? Ось. Конечно, можно много рассказывать и про натхнение, но на самой справе это нечто такое, чего мы и сами не разумеем. Ну, батька малявал. Правда, я мало уже что там помню из этих малюнков, но то, что помню, то да, вельми были файные малюнки, да. Это некие подарунки, для мати подарунок, там такие кветки были намалеваны, помню. Потом еще там нечто помню, ну, так уже память подводить. Я помню малюнки, а коли он малевал, чим, ну, это карандашами были намалевано. Там таких магчымасцей широких на хуторе там особо-то не было. Малюе мастак самыя розныя краявіды нашай краіны і саму Смаргоншчыну ў прыватнасці. А вось знайсці яго карціны можна ў прыватных калекцыях у Расіі, Кітаі, ЗША, Швейцарыі, Італіі і Польшчы. Піша Вячаслав Станіславович і абразы. Вернікі Смаргонскай парафіі святога Міхаіла Арханёла добра ведаюць пра гэта. На экспазіцыі, якая працуе ў музеі, прадстаўлена 40 палотнаў. Гэта краявіды Замосця, Войстама, Залеся, Гарадзілава, Беніцы. Каждую выставу неяк трэба фарміраваць. Вот тут я фарміраваў яе уже так, более как для землякоў паказаць. Ну, і то з таго, што я ўжо тут смог. Выстава будзе працаваць да 9 сакавіка, і мы раім усім, хто любіць свой край, абавязкова зазірнуць у музей, каб яшчэ раз убачыць і спазнаць прыгажосць нашай Смаргоншчыны.